як бараніла вострую браму, так ад шатана нас уратуй матчинай ласкай, вылечи раны и милосердность дай нам свою. О, Мария, Мария, наша Маті, о, Мария, уладарка всей земли, хай молитва у нас полымя запалить, своим детям ты надею душу ли. О, Мария, Мария, наша Маті, о, Мария, уладарка всей земли, хай молитва у нас полымя запалить, своим детям ты надею душу ли. Номер 2. Перейду яго порог, буду дякаваць яму. Я прыходжу праслаўляць свайго Бога, бо чарговы дзень настаў, Бог яго падараваў. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Перайду яго порог, буду дзякаваць яму. Я прыходжу праслаўляць свайго Бога, бо чарговы дзень настаў, Бог яго падараваў. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Спяваць хачу, бо радасць даў мне Пан. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Переживаем сегодня пятницу 7 тыдня великодного перыяду. Святая мша, у якой сёння мы удзельнічаем, будзе ахвяравана у інтэнцыі памерлых сям'і Любченка Галіну, сям'і Зубель Ядвігу і Франца, сям'і Кавалёўскага Хенрыка, Леакадыю, Станіслава і Крыстын. Будзем давяраць гэтых памерлых Божай міласэрнасці і прасіць, каб добры Бог дараваў ім грахі, правіны, людскую слабасць і дазволіў глядаць яснасць свайго аблічча ў небе. Шчыра вітаю таксама ўсіх дзетак. Вы сёння более радасныя? Да, сёння сонца засвяціла, правда? Вось. Шчыра вітаю на белым тыдні. Будзем таксама разам з вами маліцца і будзем старацца ўдзельнічаць у вашай
радасці спаткання з Езусам Христом. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай найсвяцейшай ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracie i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracie i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Miłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramę życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні кароль Агрыпа і Береніка прыбылі ў Цэзарэю прывідаць Фэста. Паколькі яны прабылі там шмат дзён, Фэст растлумачыў справу Паўла каралю, кажучы: «Фелікс пакінуў у вязніцы аднаго чалавека. Калі я быў у Іерусаліме, першасвятары і старэйшыны Ізраіля падалі супраць яго скаргу, патрабуючы асуджэння. Я адказаў ім, што рымляне не маюць звычаю асуджаць каго-небудзь на смерць, пакуль абвінавачаны не стане перад абвінаваўцамі і не атрымае магчымасці бараніцца ад закідаў. Калі яны прыйшлі сюды, то я не марудзіў, але ў наступны дзень сеў у трыбунале і загадаў прывесці таго чалавека. Абвінаваўцы сталі вакол яго, але не ўнеслі супраць ніякага абвінавачвання ў тых злачынствах, якія я падазраваў. Яны спрачаліся з ім пра іх веру і пра нейкага памерлага Езуса, пра якога Павел сцвярджае, што ён жывы. Не ведаючы, як вырашыць такія справы, я спытаў яго, ці не хоча ён пайсці ў Іерусалім і там судзіцца за гэта. Калі ж Павел пажадаў, каб яго справу разглядаў Аўгуст, я загадаў сцерагчы яго, пакуль не адпраўлю да Цэзара. Гэта Слова Божае. Поставил трон свой на небесах. Pan postawił tron swój na niebiosach. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Pan postawił tron swój na niebiosach. О, як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых,
хто яго баіцца. Як далёка ўсход ад захаду, так аддаліў ад нас ён нашыя правіны. Пан поставіў трон свой на нябёсах. Пан паставіў трон свой на нябёсах, і владарства яго над усім пануе. Благаслаўце Пана ягоныя анёлы, магутныя сілы, які выконваеце ягонае слова. Пан поставіў трон свой на нябёсах. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Святый навучыць вас усяму і нагадае вам пра ўсё, што я сказаў вам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И за Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Яна. Хвала Тобі, Пане. Калі Езус з'явіўся сваім вучням і снедаў разам з імі, сказаў Сымону Пятру: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі ягнят маіх». Зноў кажа яму другі раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». І кажа яму трэці раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што трэці раз пытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» і сказаў: «Пане, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх. Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі ты быў маладзейшы, то падпяразваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарышся, то выцягнеш рукі свае, і іншы падпяражаць і павядзе, куды не хочаш». І гаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю тою славіць Бога. І пасля гэтых слоў кажа яму: «Ідзі за мной». Гэта слова Пана. Ну как, вы сегодня проснулись? О, некоторые вообще уже проснулись. Дети, слухали уважливо сегодняшнее Евангелие? Да? Про что там было? Вот ты все знаешь, я знаю. Про Петра. Про Петра. Про кого еще? Кто там был еще в Евангелии? Езус. Езус. Что пытал Езус у Петра? Любить ли ён яго? Ці любіць. А хто, можа, памятае, як ён першы раз запытаў? Ён не проста запытаў: «Ці любіш мяне?» Як ён першы раз запытаў? Ён там яшчэ нешта дадаў: «Ці любіш мяне?» Не памятаеце?
Можа, старэйшыя чулі? Дарослыя таксама не чулі, не? Што? Першае пытанне было, ці любіш мяне? Ну, нехта ж бачыць. Ну, што? Ці любіш ты мяне больш за ўсіх? Больш, чым яны, ўсё правільна. Дзеткі, заўважце, Езус Христус кажа не толькі пра любоў. Увогуле, хрысціянская рэлігія, наша вера, яна заснаваная на любві. Бог хоча не толькі, каб мы ў яго верылі, Бог хоча, каб мы яго любілі. І гэта галоўнае пытанне, бо можна верыць, што Бог ёсць і жыць так, як быццам бы яго няма, праўда? А можна верыць і можна любіць Бога. Як найлепшага айца можна любіць Бога як свайго сябра, як найлепшага брата. І Езус Христус пытае вельмі важнае пытанне, ці любіш мяне больш, чым яны? Заўважце, оказывается, любіць таксама можна по-рознаму, праўда? І Езус Христус кажа, хоча, каб мы любілі больш, мацней, чым іншае. Бог хоча, каб насамрэч для нас гэта было штосьці вельмі, вельмі важным. А каго мы найбольш любім у жыцці? Ну, давай. Родителей. Ну, як думаеш, заўсёды так будзе? Я таксама не перакананы, што заўсёды так будзе. Ну, а ты каго найбольш любіш? Ісуса. Вот так. Бачылі? А як вы думаеце, а каго трэба больш любіць? Родителей или Иисуса? Вообще сложный вопрос сейчас. Это, давайте тут уже отказывать. Ісуса. Давайте голосуем. Кто за то, что у всех? А кто за тых, что Бога? Меньшинство победило. Дзеткі, як бы гэта дзіўна не выглядала, як бы гэта дзіўна не чулася, але Бога трэба любіць больш. Гэта не значыць, што бацькоў не трэба любіць, гэта не значыць, што не трэба любіць. Проста Бог павінен у гэтай іерархіі быць крыху вышэйшы. Можа, гэта, я насамрэч сказаў, што гэта досыць складанае пытанне, асабліва для вашага разумення цяпер. Таму што, як, мама, тата, праўда, это ж, блізенька это ўсё, і Бог. Але насамрэч так. Бог кажа, больш, чым яны, гэта значыць больш за ўсё. Больш за ўсё на свеце, больш за тату, за маму, нават больш скажу, больш за самого сябе. Вось такой любові прагне ад нас Бог. І паверце, тую любоў, якую Ён нам дае ўзамен, яна яшчэ большая за гэтую любоў. Таму гэта такая складаная вам думка, але пастарайцеся не забыцца пра яе, што Бога трэба любіць больш за ўсё. Сёння будзе у вас яшчэ нешта, будзем раздаваць сёння. А што там будзе? Календарики для споведи. Первой пятницы. А адкуль гэтыя первыя пятніцы ўзяліся? Хто ведае, можа? Надо ходить 9 месяцев, потому что мать, якая ждет своего ребенка, она ждет 9 месяцев, поэтому надо 5 первых пятниц, 9 первых пятниц проходить в костел. Можа, тут нешта ёсць рацыянальная думка, праўда? Вось. А адкуль яны ўзяліся, гэтыя первыя пятніцы? Можа, дарослыя, хто ведае, а? Зусім складанае пытанне. То, сёстра, можа, на рэлігіі не гаварылі вам, сёстры. Так. Была такая жанчына, звалі яе Маргарыта, мы яе больш знаем, можа, Малгажата, а фамілія Алякок.
Яна вельмі моцна любіла Бога. Настолькі моцна любіла, што Бог часам ёй аб'яўляўся і размаўляў з ёй. І вось, калі ён размаўляў, ён запрапанаваў, каб яна распаўсюджвала гэтае набажэнства. 9 першых пятніц месяца. Чаму пятніц, як думаеце? Што гэта за дзень? Чаму пятніцы? Чаму, напрыклад, не 9 першых панядзелкаў? Ну? Першых 9 пятниц, потому что Иисус у пятницу умер на крыже. Все правильно. Езус памёр у пятніцу на крыжы. І 9 першых пятніц, каб узнагародзіць сэрцу Езуса за яго мукі. І за гэтае удзел у гэтым набажэнстве Бог абяцаў якіясьці спецыяльныя ласкі. Абяцаў, што дазволіць чалавеку, які адбудзе гэтыя першыя пятніцы месяца, адбудзе іх, атрымаць вялікую ласку, а менавіта ласку пакаяння перад смерцю. Не дазволіць чалавеку памерці ў стане цяжкога граху. А як гэтыя пятніцы трэба абходзіць? Бо мы зараз разгаворымся. Ну, можа, хто-нибудь яшчэ... О, ну давай яшчэ. Без мясной ежи. І это мы постім у пятніцу, а вось гэтае набажэнства этих 9 пятніц месяца. Што трэба зрабіць у гэту пятніцу? Ну? Исповедоваться. Нет? Нет? Ну? Ходить у костел. Нет? Што трэба зрабіць у пятніцу? Ну? Коммунию. Камунію. Менавіта камунію. Не паспавядацца, а прыняць святую камунію. Паспавядацца можна ў чацвер, у сераду, у любы дзень. Неважна. Першыя пятніцы месяца абходзяцца гэтыя ласкі. Езус Христос абяцаў за тое, што чалавек у першую пятніцу прымае святую камунію. Вядома, у стане ласкі асвячальнай, бо з цяжкім грахом мы не можам прымаць камунію. Таму, дзеткі, запамятайце гэта. Менавіта прыняць камунію, таму што ў нас тут ёсць такія шустрыя дзеткі, которые прыходзяць да споведзі ў гэты дзень і потым на імшы нават не астаюцца. Не споведь. Споведь абсалютна можа быць у іншы дзень. Калі чалавек знаходзіцца ў стане асвячальнай ласкі, ён можа проста прыняць у гэты дзень камунію, будучы на святой імшы. Не абавязкова ў гэты дзень, менавіта ў гэты дзень спавядацца. Трэба быць у стане асвячальнай ласкі. І вось мы прапануем вам, дамо такія картачкі, каб вы ўжо ўсё ведалі, ўсё раскажу. Ага, не так ўсё проста. І тут 9 нумеркоў, правда, і месяцаў, где можна прыйсці. Тут вам ксёндз напіша дату і подпіс. Вось. І гэта будзе такая памятка для вас, сведчанне таго, што вы адбылі гэтае набажэнства 9 першых пятніц месяца. Але тое, што я вам сказаў, што там Езус Христос дазволіць перад смерцю паспавядацца, гэта яшчэ не ўсё. Гэтых абяцанняў было аж 12 штук. І яны тут ва ўсе напісаныя, і іх можна будзе таксама пачытаць. Пачытаеце? Дагаварыліся? Будзеце хадзіць першыя пятніцы месяца? Куды будзеце хадзіць? Да споведзі? Да камуніі. Не перапутайце. Добра, цяпер будзем разам маліцца у патрэбах нашых і ўсяго касцёла. Прадставім Пану Богу патрэбы нашыя ўсяго свету. Молімся за папу Льва XIV, каб напоўнены Духам Святым ён умацоўваў братоў веры. Цябе просім. Вислухай нас, Пань.
Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны кіраваліся натхненнем Духа Святога, які жыве ў іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто мае ўладу, каб Дух Святы кіраваў імі праз свае дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто адышоў ад веры і любові Божай, каб Дух Святы дапамог ім вярнуцца да Езуса. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых у гэтай святой імшы, асаблівы спосаб за памерлых Любченка, Галіну, Зубель, Ядвігу і Франца, Кавалеўскі, Хенрыка, Леакадыю, Станіслава і Крыстыну, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзетак, якія сёння сказалі, што будуць абходзіць першыя пятніцы месяца, каб Пан Бог адарыў іх патрэбнымі ласкамі і дапамог ім перажыць гэтае набажэнства, якое трывае ў часе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы былі адкрытыя на дзеянне Духа Святога. Цябе просім. Божа, адары нас святлом Духа Святога і прымі нашыя малітвы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Numer 7. Иисус, Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус, Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любит он, мя не любит он, Аллилуйя. Мя не любит он, мя не любит он, Аллилуйя. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, wejrzyj łaskawie na dary, które Ci składamy. I aby stało się Tobie miły, ześlij Twojego Ducha, który oczyści nasze serca. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim W górę serce. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. I sprawiedliwy. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom i na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać nam udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale nieustannie, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, by Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała, przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Numer 5.
Jezu, u sercy Ty moim radość zbawienia mnie odkrył, stał dla mnie krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мене, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Номер 8. Добрий, Ти єсть добрий, володарі наш пан, Ти єсть добрий, добрий, Ти єсть добрий, володар і наш пан, хвала Тобі. Моцний, Ти єсть моцний, володар і наш пан, Ти єсть моцний, моцний, Ти єсть моцний, володар і наш пан, хвала Тобі. Щодрий, Ти єсть щодрий, володар і наш пан, Ти єсть щодрий, щодрий, Ти єсть щодрий, володар і наш пан, хвала Тобі. Номер 12. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament, przez który nas oczyszczasz i odnawiasz nasze siły. Spraw, aby ta komunia pomogła nam osiągnąć życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Раз хвилину будет благословления и выставление Наисвятейшего Сакраменту, помолимся словами литании до Наисвятейшей Богородицы. Пан за вами. И с Духом Твоим. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
O zbawcza hosty godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiluj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, zmiluj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno wslawiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławnej pobożności, różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych,
Miłosierdziczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, królowo apostolów, módl się za nami. Królowo męczenników, królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, przepuść nam powych. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwo Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Panie Jezu Chryste, podczas ostatniej wieczerzy obiecałeś apostolom zasmuconym zapowiedzią Twojego bliskiego odejścia ze świata Pocieszyciela, Ducha Świętego. Powiedziałeś wtedy, ja będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela dawam, aby z Wami był na zawsze, Ducha Prawdy. Twoja obietnica się spełniła. Duch Święty napełnia Kościół i rządzi nim, zespala go i jednoczy, wstępując nieustannie przez sakramenty, uświęcając chleb i wino, aby się stał ciałem i krwią Twoją i uświęcając tych, którzy je przyjmują. Wierzymy, że Duch Święty, który mieszkał w Twoim świętym człowieczeństwie, mieszka i w nas i jednoczy nas z Tobą i Ojcem, czyni nas jednym ciałem. Niechaj Jego łaska nieustannie uświęca Twój Kościół i prowadzi do pełnej jedności z Ojcem. Dlatego wolamy, Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Ześlij, Panie, Ducha Twojego, aby Kościół Twój nieustannie odnawiał się i odmlacał. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Wyjrzyj, Panie, na wszystkich, którzy niosą
noszą imię chrześcijan, aby Duch Święty doprowadził ich do jedności. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Jezu Chryste, wiekuisty pasterzu, obdarz mądrością i rozwagą wszystkich pasterzy, aby prowadzili nas skutecznie do zbawienia. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Udziel nam mocy Ducha Świętego, aby nas oczyszczał i umacniał. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Daj nam szczerą miłość, abyśmy się wzajemnie po bratersku milowali. Panie Jezu, uświęć nas w Duchu Świętym. Boże, Ty zesłałeś Ducha Świętego na swoich apostołów, spełnij ufne prośby Twojego ludu, a skoro dałaś nam łaskę wiary, obdarz nas również jednością i pokoju. Przez Chrystusa Pana naszego. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi, zachowaj nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie trząc tajemnicą naszego zbawienia mogli osiągnąć Jego owoc przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie.